Лукашэнкаўскі МУС прапануе блакаваць контент, які ўлады прызнаюць экстрэмісцкім, яшчэ на стадыі даследчай праверкі. Адпаведны законапраект аб зменах кодэксаў абмеркавалі ў Савеце Рэспублікі. Навіны гэтага чацвярга, аб'ектыўна па-беларуску, Віталь Бабін запрашае. Чарговыя шахады ў Беларусі, гэтым разам два з іх збілі над гомельскім небам, узнік пажар. Гэтыя шахеды губляюцца проста, і самі аператары губляюць над імі кіраванне. Адпаведна, ўзнікаюць гэтыя інцыдэнты. Вялікая наладка, як найбуйнейшы дыстрыб'ютар аўтазапчастак з беларускімі каранямі, зарабляе мільярды насуперак санкцыям. Тыя санкцыі, якія былі накладзеныя на Беларусь, яны нелегітымныя. Таму мы можам іх парушаць. Лукашэнкаўскія прапагандысты прапанавалі захаду вызваліць 1000 палітвязняў у абмен на зняцце санкцыяў. Калі ён пабачыць, што можна атрымаць за палізняволеных нешта, ён проста пачне паводзіць яшчэ больш тэрарыстаў, яшчэ больш пачне саджаць. Знішчальнікі ў небе і выбухі ў гомельскім раёне, чарговыя дроны шахат, якія Расія запусціла ва ўкраіну, заляцелі ў Беларусі. Выглядае, што гэта ўжо не выпадковасць. Першыя відэа выбухаў над Гомлем і першае пацверджанне ад Міністэрства абароны Беларусі. Так, дроны былі. Вось толькі чые, не сказалі. Алесь Яшенко. Короче, взрыв громкий был. Аж, затрясло. Гэтае відэа не з Киева и не с Харькова. Гэта небо над Гомлем. Сегодня ночью, 5 сентября, был зафиксирован факт нарушения государственной границы Республики Беларусь в воздушном пространстве, предположительно беспилотными летательными аппаратами. Было принято решение на их уничтожение. Больше ніякай информации Министерство обороны не подае. Я не сказал, что гэтые дроны российские. То бок вось на две траціны факт признали, там, дзе яго адмаўляць просто немагчыма, дзе ёсць доказы, дзе ёсць сведчанні. Больш падрабязнасцяў падае праект «Беларускі гаюн». Уначы ў Беларусь заляцелі 8 расійскіх шахедаў. Першыя два перасеклі мяжу ля гадзіны ночы і паляцелі ў бок Гомля. Адзін з іх збіла расійская СПА. Сведкамі падзення з кепкаў сталі многія гамельчукі. Новабеліца чуваць, жах. На другой транзітнай упаў аскепак. Стаяць МНС. Пішуць, што ў будынак архіваў на сантэх-загатоўках трапіла штосьці. Дзе была трывога? З інфармацыі МНС вядома, што збіты дрон упаў на будынак складу, што месціцца ў 8-м завулку Іліча. У выніку ўзнік пажар. Цягам наступных 5 гадзінаў у беларускую паветраную прастору увайшлі яшчэ 6 беспілотнікаў. Частка з іх вярнулася ва ўкраіну. Прынамсі, адзін збілі над Хойнікаўскім раёнам, піша «Беларускі гаюн». За апошні тыдзень падобныя залёты дронаў «Шахед» маніторынгавы праект «Беларускі гаюн» фіксаваў у ноч на 29 і 31 жніўня, а таксама на 3 і 4 верасня. Тады афіцыйных каментароў на гэты конт не было. У чым жа прычына перыядычных інцыдэнтаў у небе над Беларуссю? На тэрыторыі Беларусі гэтыя дроны адводзяцца, каб іх выратаваць, каб пазбегнуць іх збіццё украінскімі супрацьпаветранымі сіламі. Адпаведна, гэта якраз проста адзін з такіх шляхоў выратавання гэтых машын, калі яны знаходзяцца недалёка ад беларускай мяжы, то іх проста туды перакідваюць і ўсё. Маўляў, Украіна не будзе рабіць такіх інцыдэнтаў і, маўляў, не будзе збіваць чагосьці ў беларускай паветранай прасторы. Нам надо уберечь Беларусь от войны. Не дапусціць вайны. Да гэткай тэзы перыядычна падчас сваіх выступаў звяртаецца Александр Лукашенко. Силовики, как настоящие атланты, держат на своих плечах чистое небо нашей страны. Ці не пахіснуць палёты шахедаў над Гомельшчынай пазіцыі рэжыму Лукашэнкі? Самы нізкі ўзровень сацыяльнага контракту гэта, можна назваць, абы не было вайны. Павелічэнне колькасці такіх інцыдэнтаў ці большы маштаб аднаго інцыдэнту, ён у стане гэты кантракт сацыяльны разарваць. Афіцыйнай рэакцыі з Расіі на палёты яе дронаў над Беларусю пакуль няма. Затое ёсць меркаванне дзяржсакратара саюзнай дзяржавы Дмітрыя Мезенцава. Паводле чыноўніка, беспілотнікі ў Беларусь прыляцелі, цытата, па глобальнай указцы з-за акіяну. Алесь Яшченко, Белсат. Ва ўрадзе Японіі пацвердзілі затрыманне на тэрыторыі Беларусі свайго грамадзяніна
на камісіі Масатусі. Праблемаў са здароўем у яго няма, яму аказваюць консульскую падтрымку. Пра тое, што грамадзяніна Японіі затрымалі і падазраюць у шпіянажы, заявілі напярэдадні ў эфіры дзяржаўнага тэлеканалу «Беларусь-1». Прапагандысты сцвярджаюць, што ён супрацоўнік японскіх спецслужбаў, які меў, цытата, «самыя шырокія інтарэсы ў нашай краіне». На камісіі Масатусі нібыта збіраў інфармацыю пра сацыяльна-палітычную абстаноўку ў Беларусі і рэалізацыю кітайскай ініцыятывы «Адзін пояс, адзін шлях», а таксама перадаваў звесткі пра сітуацыю на беларуска-украінскай мяжы, здымаў вайсковую інфраструктуру. Адметна, што чалавек з такім імем і прозвішчам фігуруе на сайце Гомельскага дзяржаўнага універсітэту імя Францыска Скарыны. Ён прэзентаваны як выкладчык японскай мовы. Затрыманне грамадзяніна Японіі для Белсату пракаментаваў прадстаўнік ініцыятывы «Белпол» Владимир Жигар. Мы только знаем немного о самом задержанном гражданине Японии, что он давно уже проживает на территории Республики Беларусь. Он имеет документы на постоянное место жительства в Республике Беларусь, женат, жена у него гражданка Республики Беларусь, и, естественно, никогда он не попадал в поле зрения так называемых правоохранительных органов, потому что еще в 2018 году вот он женился на гражданке Республики Беларусь. Я повторюсь опять, что, по нашему мнению, то, что происходит, это очередная провокация режима Лукашенко, очередное взятие в заложники гражданина, иностранного гражданина. Мы не знаем, какую именно, скажем так, какую именно игру играет режим Лукашенко. Возможно, это такая попытка повлиять на правительство Японии для того, чтобы как-то увеличить контакты между режимом и Японией. Возможно, найти эти контакты необходимо для того, чтобы санкционное давление на режим Лукашенко со стороны Японии было меньше. Актывістка руху «Маці 328» Марына Кісялевіч, прадпрымальніца Вікторыя Гаўрыліна і менеджерка ЭПА Діана Завадская сталі вядомыя імёны тых, хто напярэдадні выйшаў на свабоду праз памілаванне. Агулам жа праваабаронцам вядомыя імёны 7 з 30 вызваленых. Тым часам праўладны палітолог Юрый Васкрасенскі агучыў умовы рэжыму, каб адпусціць больш за 1000 палітычных зняволеных і чарговы раз анансаваў, што 17 верасня на волю могуць выйсці яшчэ 30 асобаў. Руслан Ігнатовіч. З пачатку года Лукашенко памілаваў 80 чалавек, якія былі асуджаныя ў сфабрыкаваных справах, звязаных з пратэстамі супраць ягонага рэжыму. Паводле праўладнага дзеяча Юрыя Васкрасенскага, 17 верасня на волю могуць выйсці яшчэ 30 вязняў, а ўсе далейшыя памілаванні будуць абмяркоўвацца з заходнімі дзяржавамі, заявіў Васкрасенскі ў праграме Рыгора Азаронка і пералічыў шэраг умоваў. Вот если бы они хотели повыпускать этих людей, это можно было очень быстро решить вопрос. Очень быстро. Снимай там санкции с азота калия, открывай эти переходы, значит, приезжай сюда, садись с президентом, говори по-людски, по-человечески. Паводле сузаснавальніка фондаў «Байхелп» і «Байсол» Алексея Лявончыка, гэта нішто іншае, як гандаль, які Лукашенко выкарыстоўвае дзеля свайго палітычнага выжывання. Ён будзе гандлявацца як Хамас, ён будзе рабіць усё павольна як Хамас. І самае галоўнае, што калі ён пабачыць, што можна атрымаць за палітзняволеных нешта, ён проста пачне паводзіць яшчэ больш тэрарыстаў, яшчэ больш пачне саджаць, і ён яшчэ больш пачне вымагаць нейкіх саступак. У дэмакратычных сілах нагадваюць, што санкцыі супраць рэжыму Лукашэнкі уведзеныя не за рэпрэсіі супраць беларусаў. Санкцыі былі ўведзеныя за яго рэчы, якія ён зрабіў, не звязаныя з палітычнымі вязнямі, а звязаныя з яго захадамі адносна і нашых суседзяў Украіны і адносна міграцыйнага крызісу, то і гэта будзе разглядацца відавочна нашымі заходнімі партнёрамі менавіта ў рэлевантнай плоскасці. Ёсць у дэмакратычных сілах і тыя, хто гатовы да перамоваў з Лукашэнкам.
Беларускія дэмакратычныя сілы гатовыя былі б паўдзельнічаць у такіх перамовах пры наяўнасці там розных падыходаў да праблемы вызвалення палітычных вязняў. Усе ў прынцыпе лічаць, што вызваленне людзей гэта адна з галоўных задачаў для дэмакратычных сілаў. Пакуль Лукашенко робіць выгляд, што гатовы да саступак, ягоны сілавы апарат працягвае рэпрэсіі. Прыкладам таму служаць нядаўнія выракі жанчынам за падтрымку пратэстаў. Сярод іх Ірына Такарчук, Алеся Сергіенка, Алена Дземянчук, Надзея Лескавец і Наталья Харытонова-Крыжевіч. А сёння ў Менскім гарадскім судзе пачаўся чарговы паказальны працэс. 54-гадовую Алену Тапаркову абвінавачваюць у садзейнічанні экстрэмісцкай дзейнасці. Руслан Ігнатович, Белсат. Аб'яднанне кіберпартызанаў зрабіла падарунак да свайго 4-годдзя. Яны чарговы раз узламалі сайт праўладнага рэсурсу «Правда Гомель», дзе ўзгадалі пра сваю няспынную працу. Каля 17-й гадзіне паводле Менску сайт выдання паведамляў пра гэтак званыя тэхнічныя работы. Старонка для прагляду была недасяжная. 4 гады таму ў Беларусі з'явілася аб'яднанне кіберпартызанаў. Гэта група валанцёраў, якія выкарыстоўваюць сродкі высокіх тэхналогіяў для змагання супраць дыктатуры. Яны правялі шэраг кібератак на дзяржаўныя рэсурсы і базы звестак, зрабілі даступнымі шматлікія дакументы, якія пацвярджаюць злачынствы рэжыму. Сярод іх найбольш важнымі былі праекты, накіраваныя на выяўленне фальсіфікацыяў выбараў і раскрыццё карупцыі сярод высокапастаўленых асобаў. Сотні крамаў і офісаў, тысячы працаўнікоў, абарачэння каля $1 мільярд на год, імпарт і пастаўкі аўтазапчастак, у тым ліку для гаражоў Лукашэнкі і спецтранспарту рэпрэсіўных службаў. Пераважна праз працэдуру закупак з адной крыніцы. Паводле расследавальнікаў бюро медыа, сярод іншага гэтым займаецца вядомы яшчэ з 90-х гадоў холдынг «Армтэк». Владислав Корсак працягне тэму. Прадаваць аўтазапчасткі, пры гэтым адначасова садзейнічаць рэжыму Лукашэнкі, паспяхова працаваць на заходніх рынках ды віртуозна абыходзіць заходнія ж санкцыі, а яшчэ патэнцыйна спрыяць расійскай агрэсіі ва ўкраіне. Гэтак, паводле расследавальнікаў бюро медыа, выглядае дзейнасць братоў Вадзіма і Алега Грынкевічаў, якія прысутнічаюць у рэйтынгу топ-20 паспяховых бізнэсоўцаў Беларусі. У склад створанага братамі холдынгу «Армтэк» уваходзіць сярод іншага кампанія «Еўразапчастка». Расследаванне выявіла, што яна пастаўляе запчасткі прадпрыемству «Белтранс спецаўта», вядомаму як гараж Лукашэнкі, і аўтапаркам рэпрэсіўных структураў. Расследавальнікі дазваніліся да аднаго з братоў Алега Грынкевіча. Ён адразу пачынае адмаўляць, што мы там з ніякімі бюджэтнымі арганізацыямі не супрацоўнічаем, у нас яшчэ ў палітыцы з 90-х гадоў прапісана, пазбегнуць карупцыі і гэтак далей. А калі заходзіш на сайт дзяржзакупак, госзакупкі.бай, то там просто бачна, што Еўразапчастка там у гэтым годзе там сотні тендеров просто выйграла на пастаўку запчастак для фактычна гаража Александра Лукашенка. Кампанія «Еўразапчастка» фігуравала і ў ранейшых расследаваннях инициативы «Белпол». Даже Еврозапчасть, которая входит в группу «Армтэк», она, скажем так, позволяла и обходить эти санкции, и поставки делала тому же ММЗ имени Вавилова, про который мы делали расследование, и тому же Белома, и Амкадор. Сейчас в нынешний момент, после выхода наших расследований, эти компании находятся под санкциями. Акрамя Беларусі, бізнес братоў Грынкевічаў працуе ў Нямецчыне, Ірландыі, Гонконгу, Аб'яднаных Арабскіх Эміратах і ў Казахстане. Галоўны ж рынак збыту запчастак – Расія. Пазалетась заходнія санкцыі паставілі пад пагрозу расійскі бізнес Грынкевічаў. Паводле расследавальнікаў, уратаваў казахстанскі кірунак. Схема такая. У тым жа 22-м казахстанская кампанія Грынкевічаў «Запчасть Трейд» робіцца асноўным пакупніком запчастак у нямецкай фірмы ATH&S, на чале якой стаіць дачка Алега Грынкевіча Марыя Тэйлар. Адначасова з тым «Запчасть Трейд» робіцца галоўным пастаўніком запчастак для расійскай кампаніі АПР, ключавога актыву згаданых беларускіх бізнэсоўцаў
у России. Казахстанская и российская компании Гринкевича выходят на годовое оборачение 60 миллионов долларов. Отслеживать все конкретно, это необходимо европейцам создавать конкретный орган. Они очень хорошо и эффективно вводят санкции, но контроль за их исполнением единого, скажем так, органа, к сожалению, в настоящий момент нет. Но, насколько нам известно, такие потребности острые, и этот вопрос уже у них возникает. И они думают, как это реализовать. Не грэбуюць беларускія бізнэсоўцы і імпартам у Расію занесеных захадам у асобны санкцыйны спіс так званых тавараў падвойнага прызначэння. Напрыклад, падшипнікаў. Яны лічацца таварамі двойнога прызначэння, бо іх знаходзілі ў тэхніцы, якая была падбіта на полі боя в Украіне. У расійскай тэхніцы я маю на ўвазе. Гэтак паводле мытных дэкларацыяў кампанія АПР летась у абыход санкцыяў увезла ў Расію больш за 17 тысяч падшипнікаў еўрапейскага паходжання. Падрабязна з расследаваннем вы можаце азнаёміцца на сайце Бюро Медыа. Уладзіслаў Корсак, Белсат. У Латвіі хочуць канфісковваць аўтамабілі, якія зарэгістраваны ў Беларусі. Такі законапраект у першым чытанні прыняў парламент гэтай краіны. Згодна з нарматыўнымі актамі, аўтамабілі на беларускіх нумарных знаках трэба зарэгістраваць у Латвіі або вывезці з краіны да 31 кастрычніка. У адваротным выпадку транспартавы сродак сканфіскуюць. Сёлета з лістапада аўтамабілі з беларускімі нумарамі здолеюць заязджаць у Латвію толькі калі прадстаўляюць дыпламатычныя службы і з гуманітарнымі мэтамі. Для аднаразовага праезду краіны транзітам трэба папярэдне звярнуцца ў дырэкцыю бяспекі дарожнага руху Латвіі і атрымаць ад яе дазвол. Верховная Рада Украины прызначыла Андрэя Сыбігу новым міністрам замежных справаў. За ягоную кандыдатуру, прапанаваную прэзідэнтам Уладзімірам Зеленскім, прагаласавала большасць дэпутатаў. Да прызначэння на гэтую пасаду Сыбіга паспеў папрацаваць амбасадарам Украіны ў Турцыі. Таксама некаторы час быў намеснікам кіраўніка офісу прэзідэнта Украіны Андрэя Ермака. Сёлета з красавіка Сыбіга быў першым намеснікам міністра замежных справаў Дмытра Кулэбы, за адстаўку якога таксама прагаласавала Верховная Рада. Аднак без працы Дмытро Кулэба прабыў нядоўга. Сёння яго прызначылі на пасаду віцэ-прэм'ер-міністра ў справе аднаўлення міністра развіцця абшчын і тэрыторыяў Украіны. Раней украінскія ўлады абвясцілі пра маштабныя перастаноўкі ва ўрадзе. Больш за 500 000 еўраў, якія ахвяравалі падчас леташняга онлайн-марафону, нам не ўсё адно, пайшлі на дапамогу беларускім палітзняволеным і іхным сем'ям у поўным аб'ёме. Пра гэта паведамілі сёння ў фондзе 21 траўня, які сабраў і размяркоўваў ахвяраваныя грошы. Ці будзе працяг марафону ў будучым? Адказы ў матэрыяле Александра Дегтярова. Яскравы прыклад еднасці беларусаў. У онлайн-марафоне салідарнасці з беларускімі палітзняволенымі «Нам не ўсё адно» летась удзельнічалі 11 000 чалавек, якія зрабілі амаль 15 000 ахвяраванняў. Агульная сабраная сума перавысіла 500 000 еўраў. Мы договорились, что все собранные средства пойдут на компенсации адвокатов, продуктовые передачи, медицинские лекарства, лечение, реабилитация и помощь семьям. Поэтому 100% собранных средств были потрачены именно исходя из этих критериев по целевому назначению. Сродкі, сабраныя на онлайн-марафоне салідарнасці з беларускімі палітзняволенымі, размеркаваныя ў поўным аб'ёме. Паведамілі сёння арганізатары мерапрыемства фонд 21 траўня. Марафон дапамог больш як 900 палітзняволеных. Размеркаванне і аўдыт занялі больш за год. Я считаю, что такая большая сумма, которую нам удалось всем вместе собрать, не могла быть распределена за месяц, за два, потому что это все-таки сотни тысяч евро, и это и верификация людей, и безопасная передача средств, и в том числе безопасная передача средств вовнутрь Беларуси. Для всего этого процесса нужно было время. Сабраныя грошы размеркавалі паміж праваабарончымі ініцыятывамі і фондамі. Апошнюю выплату зрабілі сёлета ў траўні. 11 атрымальнікаў сродкаў марафону прайшлі аўдыт пад наглядам назіральнай рады, што складалася з прадстаўнікоў медыяў.
Журналісты з розных рэдакцый не заангажаваныя ў тое, што збіранне грошай, размяркоўванне грошаў. Яны прыйшлі і пабачылі, як выглядала гэтае выдаткоўванне, размеркаванне гэтых сродкаў, сабраных на марафоне. Праз гэта значна больш даверу да гэтай падзеі і ў выніку таксама і грамадскі давер падвышаецца. Але без скандалаў не абышлося. Палітолог Зміцер Балкунец звярнуў увагу на справаздачу фонду 21 траўня, на рахунак якога прыходзілі ўсе данаты. Згодна з дакументам, 155 тысяч еўраў пайшлі на адміністратыўныя выдаткі. У фондзе, патлумачылі, адбыўся тэхнічны збой. Нас гэта цікавіла ў першую чаргу, ці сапраўды ўсе грошы да апошняй капейкі былі выдаткаваны на тую мэту, на якую было абяцана. І калі я правяраў свае фонды, я магу пацвердзіць, што сапраўды ўсе сродкі былі сумленна выдаткаваны. Іншыя калегі правяралі іншыя фонды, і ў іх таксама няма ніякіх пытанняў. Напрыканцы кастрычніка мае адбыцца другі онлайн-марафон салідарнасці з беларускімі палітзняволенымі «Нам не ўсё адно». Дату ініцыятарка марафону салідарнасці Вольга Гарбунова абяцае назваць пазней. Александр Дегтяров, Белсат. А теперь важная вестка, калі вы займаецеся вытворчасцю відэаконтенту, праграмаў, мультфільмаў, дакументальнага ці мастацкага кіно, запрашаем вас да супрацы з Белсатам. Галоўнае, каб гэта было для вас бяспечна. Не мае значэння, дзе вы цяпер, але важна, каб тое, што вы робіце, адпавядала нашай місіі, было па-беларуску. Калі спатрэбіцца дапамога з перакладам ці агучваннем, падказкі ў справе паляпшэння якасці, можете на нас разлічваць. З прапановамі пішыце на адрес, які вы бачыце на сваіх экранах і маніторах з абавязковай пазнакай «Прапанова праграмы». На гэтым развітваюся і дзякую за ўвагу. Адразу пасля аб'ектыву глядзіце праграму «Белсат Зум», дзе мой калега Вітаўт Сіўчык разам з экспертамі разбіраўся, што стаіць за затрыманнем японскага грамадзяніна ў Беларусі, якога падазраюць у шпіянажы.